Корж. Якія асацыяцыі ў сярэднестатыстычнага беларуса ўзнікаюць, калі яны чуюць гэтае прозвішча? Жыць в кайф. Што, Цімох, гісторыя перастала карміць? Вырашыў музычную журналістыку падацца? У чарнухі хлеб будзеш адбіраць? Дзякуй, коцікі, дарэчы, за добры сацыяльны зрэз. У большасці сучасных беларусаў прозвішча Корж асацыюецца выключна з суперпапулярным музыкам Максімам Каржом, які збірае цяпер вялікія стадыёны. Але, па ідэі, мусіла быць не так. Бо цягам 70 год беларусам даказвалі і, падаецца, даказалі, што адным з галоўных сімвалаў нашага народу з'яўляюцца партызаны. Ну і ў інтэрпрэтацыі савецкай сістэмы, зразумела, савецкія партызаны. А таму лагічна было б, каб першае пытанне, якое задалі музычныя журналісты ў зыходзячай зорцы, было б нешта кшталту такога. А ці вы не нашчадак легендарнага Васіля Каржа? А калі б Макс Корж сказаў, што гэта так, а яно на самой справе падаецца так, бо яны далёкія сваякі, то і піар-кампанія музыкі павінна была б будавацца вакол слогана «Унук легенды становіцца легендай». Ну, ці нешта кшталту такога. Але гэтага і блізка не было, таму што пра Васіля Каржа ў Беларусі ведае мізерная колькасць людзей. І катоў. І катоў. Дык а хто гэта? Таксама музыка нейкі? Не, тут як заўсёды ў Цімоха хітрасць нейкая. Ды якая хітрасць? Васіль Корж – гэта знакаміты беларускі і савецкі партызан, які падчас вайны стварыў самы першы і адзін з самых паспяховых партызанскіх атрадаў у Беларусі. Што, зноўку пра вайну і Савецкі Саюз? Цімох, ну так сабе тэмы. Давай, можа, сапраўды лепей пра музыку і пра Максімку нашага любімага. Малы паўзраслеў. Ну, слухайце, пра непрыемнае таксама трэба гаварыць. І пасля мы не пра СССР і вайну будзем гаварыць, а пра беларусаў гэтай вайне. А тэма эта, паверце, зусім не сумная, хоць і не заўсёды прыемная. Такім чынам, разбіраем сёння адзін з самых папулярных брэндаў Беларусі на прыкладзе легендарнага партызана Васіля Захаравіча Каржа. О, зноўку пісаць дамашку, як яны ўжо дасталі. І вось нарэшце, я думаў, што нармальную тэму далі пра Макса Каржа, а тут зноў нейкі партызан. Так, адкуль тут спісаць? Адсюль. Так, Васіль Корж нарадзіўся 13 студзеня 1899 года. Так, добра. У 1907 годзе малы павзраслел. Блин, што я пішу? Васіль Корж нарадзіўся 13 студзеня 1899 года у вёсцы Хорастава. Цяпер гэта Салігорскі раён. Быў Васіль са звычайнай сялянскай сям'і. Адукацыю атрымаў 7-класовую і ва ўзросце 20 год нечакана для сябе патрапіў у Польшчу. Дык ён гэнна заблукаўшы ці ў эміграцыю падаўшыся? І не тое, і не тое. Расійская імперыя развалілася, і ў 21 годзе па рыжскай дамове беларускія землі былі падзелены паміж Савецкім Саюзам і Польшчай. І вось родныя мясціны Каржа аказаліся на польскім баку. Польскія ўлады адразу абвесцілі прызыў, і маладога Васіля ў 21 годзе забралі ў польскае войска. Ён служыў у познанскім артылерыйскім палку. Але служба не задалася. Васіль быў прынцыповым хлопцам і ў складаных сітуацыях не ўмеў змаўчаць. А сярод польскіх афіцэраў у тыя часы былі распаўсюджаныя досыць грэблівае стаўленне да беларускіх і украінскіх хлопцаў, якія патраплялі пад іх камандаванне. Ну і нешта там здарылася. Сам Васіль пісаў, што яго 2 разы збівалі афіцэры за непадпарадкаванне. У пазнейшых апокрыфах напісана, што ён сам аднойчы выцеў нейкага польскага афіцэра. У любым выпадку, не праслужыўшы нават года, Васіль збег з войска і вярнуўся ў родную вёску. Так, што тут? У 1922 годзе Васіль Корж нечакана вярнуўся дадому. Бацька спытаў у яго, чаму ён кінуў службу, і тады Васіль яму адказаў: «Сколько не пытался,
разобраться в людях, я устал, отец. На моем пути встречалось много, разные все. У каждого здесь своя правда, свой Бог и свой цвет. Но как правильно жить, я так и не нашел ответ. Запомни, есть два типа людей. А мне починає подобаться. Дома заўсёды лепей. Пирожки с мясом. А вечером теплое молоко. Жыццё ў кайф. Не, все выглядало зусім по-іншаму. Васіль жа быў дзезерцірам. Заставацца дома яму было вельмі небяспечна. Да таго ж, відаць, у войску ён нагледзеўся сапраўды нечага такога, што абурыла ягоныя сацыяльныя і нацыянальныя пачуцці. І таму, калі малады хлопец даведаўся пра партызан, што дзейнічаюць у палескіх лясах, то сышоў да іх. Дык а что за партызаны? Война была нейкая ці што? Не, вайна на той момант ужо скончылася, і па Рыжскай дамове 21 года дзве маладыя дзяржавы, Польшча і СССР, падзялілі паміж сабой тэрыторыю. Але часы былі бурапенныя, і таму Варшава і Масква разлічвалі, што гэтыя межы аднойчы можна будзе крыху пасунуць на сваю карысць. І таму падтрымлівалі партызанскія атрады на чужой тэрыторыі. Польшча – нацыянальныя беларускія атрады ў СССР, а Масква – пракамуністычных актывістаў у Польшчы. Дакладней, не падтрымлівала, а цалкам сабе арганізоўвала ўвесь працэс. У Лошыцкім парку пад Менскам была створаная спецыяльная школа дыверсантаў, дзе маладыя хлопцы з заходняй Беларусі вучыліся страляць з пісталета, рабіць бомбы і займацца агітацыяй. Адным з кіраўнікоў гэтай школы быў яшчэ адзін ураджэнец Беларусі Кірыл Арлоўскі. Вось якраз у каманду да Арлоўскага і патрапіў Васіль Корж. Яму далі мянушку баец Сямёнаў. А чаму Сямёнаў? А не ведаю я, прыдумалі, з галавы. Задачай партызан было падбухторванне заходніх беларусаў на барацьбу з польскімі панамі. Яны ладзілі дыверсіі супраць польскай адміністрацыі, раскідвалі пракламацыі, арганізоўвалі сялянскія мітынгі і палявалі на асаднікаў. Стоп! Асадзі назад! А што за асасіны? Якія асасіны? Асаднікі. Так называлі палякаў, найчасцей вайскоўцаў, якім за службу давалі землю ў заходняй Беларусі. Для камуністаў яны былі асноўнымі ворагамі, бо неслі з сабой буржуазную цывілізацыю. Зрэшты, і простых сялян прыезд чужынцаў не вельмі радаваў. Уся гэта міжваенная партызанка мае вельмі неадназначны вайб. З аднаго боку, у партызанскія атрады вельмі часта прыходзілі абсалютна ідэйныя, натхнёныя беларускія хлапцы і дзяўчаты, якім не падабалася грэблівасць польскай адміністрацыі ў дачыненні да беларусаў. Альбо яны хацелі сусветнага камунізму. І гэта зразумелы матыў. Таму што сапраўды польская адміністрацыя вельмі часта давала нагоду для незадаволенасці, бо парушала правы беларусаў па нацыянальнай прыкмеце. З іншага боку, партызанка гэтая стварала напружанасць там, дзе яе магло не быць, бо людзі спрабавалі абжыцца пасля доўгай вайны, а іх звалі на барыкады. І пасля пад тэрор партызан часам патраплялі зусім нявінныя людзі. Напрыклад, Кірыла Арлоўскі арганізаваў у 1926 годзе замах на гаспадара Нясвіжа Антонія Радзівіла, вельмі талковага і нават сацыялістычнага па поглядах магната, які з павагай ставіўся да навакольных сялян. Просто такі загад прыйшоў з Масквы. Так, што тут гэта? Яшчэ тут спісаць. Васіль Корж змагаўся з белапольскімі акупантамі удзень і ўноч. Бо неба яму дапамагала. Гэта я добра прыдумаў. Малойца. Каб адпомсціць за крыўды беларускага народа, партызаны напалі на польскага пана Радзівіла. Бацька! Слухай, а які гэта ў нас хлеб? В лядоўні радзівілаўскі ляжыць. Ты што, бутэрброду хочаш? Мы ж вечэралі нядаўна. Не, слухай, вось Радзівілы, яны ж паны? Паны, конечно. А паны, яны ж усе благія? Благія, злодзеі, крывапійцы. Дык чаму ў нас хлеб радзівілаўскі? Знаеш што? Дзягі я табе даўно не даваў. Вырасціў на сваю галаву. Падрасцеш крыху, паймёш. А пакуль вон сядзі і кніжку чытай, там все правильно написано. А што за Радзівіл? А давай, пакажы.
Пра яго мы яшчэ не расказвалі. Вось ён, Антоній Радзівіл. Гэтага чалавека вельмі паважалі і сяляне, і паны ў сваім рэгіёне. Ёсць сведчанні, дарэчы, што сам Корж не ўхваляў гэтае масавае паляванне на часам бяззбройных людзей. Хай сабе і прадстаўнікоў польскай эліты. Але служба ёсць служба. Ну, такое сабе апраўданне. Можа і так. У 1925 годзе партызанку пачалі згортваць, бо і Варшава, і Масква зразумелі, што далейшая эскалацыя не мае сэнсу, межы ўжо не зменяцца. Каржа вярнулі ў Савецкі Саюз і далі яму мірную працу. Ён арганізоўваў сельскагаспадарчыя камуны ў Слуцкім і Старобінскім раёне. Але апроч асноўнай працы у Васіля Каржа была яшчэ і таемная. Што, сігарэты ў Польшчу дронам пераганяў? Не, гэта зусім пра іншае. Васіль Корж стаў супрацоўнікам НКВД. Ён заняўся арганізацыяй партызанскага руху на сваёй тэрыторыі. Пачакай, я заблытаўся. Якога руху? Што з саветамі ваяваў? Ну, дык маладзец, мужик. Не, там все было па-іншаму. Гэта была арганізацыя партызанскіх атрадаў на будучыню, на выпадак, калі Польшча ці калектыўны захад нападзе на Савецкі Саюз. А тут ужо гатовыя партызаны. Праца гэта вялася вельмі сур'ёзна і патаемна. У лясах ствараліся схроны са зброяй і правіантам. Вяліся рэгулярныя вучэнні мясцовых мужикоў, якія ў момант Х мусілі пайсці ў лес. Пра маштаб падрыхтоўкі кажа хаця б такая лічба. У партызанскія схроны было перададзена каля 50 тысяч вінтовак. Ну і арганізоўваў усё гэта ў тым ліку Васіль Корж, які на той момант быў ужо прафесійным партызанам. Як гаворыцца, усе прафесіі нужны, усе прафесіі важны. У нас так не гаворыцца, чему. Можа і так. Але гэтая прафесія сапраўды прыдалася. У 1936 годзе ў Гішпаніі пачалася грамадзянская вайна паміж левымі і правымі. І Васіля Каржа, як спецыяліста, адправілі туды наладжваць партызанскі рух сацыялістаў. Гісторыя савецкіх спецыялістаў у гішпанскай грамадзянскай вайне, сярод якіх было немало беларусаў, гэта асобны, цікавы і, скажам шчыра, крывавы сюжэт. За час экспедыцыі Васіль Корж паспеў шмат у чым паўдзельнічаць і шмат чаго пабачыць. Ён навучаў тактыцы партызанскага бою мясцовых рэвалюцыянераў і сам удзельнічаў у баях. Напрыклад, аднойчы яму даводзілася выносіць з акружэння параненага сябра і начальніка Кірылу Арлоўскага. У Гішпаніі Васілю Каржу далі мянушку камрада Пабла. У 1938 годзе Васіля Каржа нечакана выклікалі назад у СССР. І тут не трэба асабліва добра ведаць гісторыю, каб зразумець, што замест пашаны і ўганаравання ён відавочна апынуўся дзе? Ну як дзе? У турме зразумела. Тут і гісторыю асабліва ведаць не трэба. Завадяваўся партызан, свае ж павязалі. Кароткая у цябе нейкая гісторыя атрымалася. Сапраўды, тут гэтая гісторыя мусіла і скончыцца. З турмаў падчас вялікага тэрору мала хто выходзіў. Але Каржу пашанцавала. Гэта быў ужо перыяд затухання масавых рэпрэсій, у яго самога былі пэўныя аўтарытэтныя пакравіцелі, ён жа ўсё-ткі з НКВД, і таму пасля месяца допытаў яго выпусцілі. Васіль звольніўся з НКВД і з'ехаў працаваць у калгас. Як гэта з НКВД можна звольніцца? Былых жа не бывае. Ну, тут мы дакладна не ведаем, але апокрыф кажа, што Васіль вырашыў, што ён больш не будзе супрацоўнічаць з НКВД і сышоў у мірную прафесію. Так, Васіль Корж выйшаў з турмы разгублены, але не зломлены. Ён звярнуўся да сваіх калег. Рабяты, вы паказалі, што маглі. Тармазіце сягодня. Навялі дзвіж на ўвесь мір. Вось я думаю, ён так і сказаў. А пасля з'ехаў жыць у лес. Так і напішу. Калі ў 1939 годзе Савецкі Саюз далучыў да сябе заходнюю Беларусь, то Васіль Корж адразу ж папрасіўся, каб яго перавялі на зноў далучаныя тэрыторыі, на Піншчыну, якая стала для яго амаль што роднай пасля партызанкі 20-х гадоў. Так і зрабілі. Яго адправілі ў Пінск і зрабілі загадчыкам фінансавага сектару пінскага абкама. І што, ён дужа ў фінансах разбіраўся? Пэўна, сядзеў там гэны НКВДшнік, у носі калупаўся і цікаваў за іншымі. Ну, вот тут, праўду, мы даведаемся толькі калі будуць адкрытыя архівы КГБ.
У Пінску Корж і сустрэў вайну. 22 чэрвеня 1941 года стратэгічныя аб'екты вакол горада пачала бамбіць нямецкая авіяцыя. Кіраўніцтва горада зазбіралася ў эвакуацыю з цвёрдай упэўненасцю, што вайна праз пару дзён скончыцца, а дакладней перайдзе на тэрыторыю ворага, бо савецкая ж армія непераможная. Але Корж, як вопытны дыверсант, разумеў, што будзе па-іншаму. І сказаў, што хоча сабраць партызанскі атрад. Мог бы, дарэчы, прамаўчаць. Яго, як фінансіста і, напэўна, ужо цывільнага чалавека, які абжыўся сям'ёй і дзецьмі, ніхто ў Пінску не трымаў. Мог, як і іншыя, сесці на цягнік і паехаць у бок Масквы. Але Корж застаўся. З ім засталася яшчэ каля 2 дзесяткаў мясцовых актывістаў, збольшага цывільныя. 28 чэрвеня 41 года яны падбілі нямецкі танк на дарозе Лагішын-Пінск і ўзялі ў палон некалькі нямецкіх афіцэраў. Лічыцца, што гэта быў першы бой савецкіх партызанаў супраць немцаў. Калі пачалася вайна, Васіль Корж сціснуў кулакі і пайшоў біць ворага. Увесь савецкі беларускі народ устаў на бой з фашыстамі. У атрадзе Каржа было цэлых... Так, колькі там было? Цэлых 17 чалавек? Не, 17? Дык нейкі жыдзенькі беларускі народ. Ой, хаця што... Сын, ты нешта казаў? Не, нічога. Ці мог на гадзіннік глянь, ужо канец перадачы, а ты толькі да вайны падвёў. У цябе, пэўна, сцэнарыст у лес збег. У партызаны. Ніхто нікуды не збег, на месцы я. Але паглядзіце, гісторыя Васіля Каржа вельмі вялікая. Ён і ў маладосці партызаніў, у Гішпаніі партызаніў, пра ўсё гэта трэба было расказаць. І таму я думаю, што гісторыя партызанскага атрада Каржа падчас Другой сусветнай вайны вартая асобнага выдання. Па-першае, яна сама па сабе вельмі насычаная і цікавая, але таксама ўплятаецца ў агульную гісторыю партызанскага руху ў Беларусі, які за апошнія 80 год напоўніўся такой колькасцю міфаў, што з гэтым трэба пачынаць паціху разбірацца. Таму падсумуем. Сёння мы гаварылі пра беларуса, дыверсанта, палешука, энкавідзіста, крыху фінансіста і стрыечнага дзядулю Макса Каржа, Васіля Каржа. У наступнай перадачы пагаворым пра Каржа партызана.